За апошнюю дэкаду ў ходзе палявых кантрольных мерапрыемстваў супрацоўнікі абласной інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету выявілі 76 парушэнняў прыродаахоўнага заканадаўства пры вядзенні рыбалоўства і рыбнай гаспадаркі. Па выніках праведзеных мерапрыемстваў з незаконнага абароту было канфіскавана 32 стаўныя сеткі агульнай даўжынёй больш за 170 метраў і 48 іншых браканьерскіх прылад. Значную дапамогу інспектарам аказваюць законапаслухмяныя рыбаловы-аматары, якія інфармуюць аб заўважаных імі фактах парушэнняў. Адразу на месца выязджаюць рэйдавыя групы. Так у Пінскім раёне на возеры Лактышы браканьеры вырашылі половить рыбу не вудами, а сетками, причем на промысел выехали целой бригадой. Но с появлением государственных инспекторов с этой ихней мечтой алчной пришлось расстаться. Так, этой браконьерской бригады было добыто 40 килограмм отборной рыбы. Это щуки, лещи, караси, окуни. Общая сумма нанесенного вреда природе ихними браконьерскими действиями составила 5200 рублей. Изъята лодка, изъят автотранспорт, на котором они приехали, и также все члены этой преступной бригады арестованы. В настоящее время Следственным комитетом возбуждено уголовное дело. Супрацоўнікі інспекцыі яшчэ раз звяртаюцца да ўсіх людзей, якія неабыякава адносяцца да захавання і зберажэння прыроднага багацця. Паведамляць аб усіх заўважаных фактах браканьерскіх адносін да навакольнага асяроддзя.